Паспрабаваць сябе ў ролі ратавальніка, асвоіць прыёмы пажаратушэння, нават убачыць воднае шоу. Рэспубліканская акцыя ў цэнтры ўвагі дзеці працягваецца ў сталіцы. Мерапрыемствы, прысвечаныя пажарнай бяспецы, праходзяць ва ўсіх мінскіх школах. На гэты раз супрацоўнікі МНС завіталі ў 111-ю, дзе разам з настаўнікамі правялі віктарыны і майстар-класы. Апрабаваць веды на практыцы вучні змаглі на спецыяльных пляцоўках. При проведении таких широкомасштабных мероприятий именно в школе, да, когда задействованы и все, и дети, и персонал, и педагоги, и в том числе и директор, ну, то есть это все сплочает, да, все отрабатываются навыки эвакуации при пожаре. Проводим уроки безопасности, которые, во время которых тоже рассказываем основные правила безопасности. Это не только при пожаре, но и также и на воде, и в лесу. Дети пришли после летних каникул. Некоторые навыки, некоторые знания уже, конечно, для них не так актуальны. И вот это вспомнить все, все это возобновить, это очень важный момент. Падчас фінальнага этапа акцыі ратавальнікі наведаюць і дашкольныя ўстановы. Для самых маленькіх прапануюць міні-спектаклі і тэматычныя мультфільмы.